Прывітанне музыкам і мастакам, дызайнерам і танцорам, паэтам і артыстам. Усім, дзякуючы каму, у нас з'явіліся вядомыя на ўвесь свет сімвалы новай, вольнай Беларусі. У знак салідарнасці зараз праводзяцца сотні канцэртаў у дварах, дзясяткі выстаў і сходаў паэтаў. Оперныя спевакі ладзяць выступы, музыкі – зборнікі, а мастакі – аукцыёны сваіх прац, каб пералічыць ганарар рэпрэсаваным беларусам. І такіх прыкладаў культурнай еднасці вельмі шмат, і яны кранаюць мяне да самага сэрца. Натуральна, гэтыя поспехі культуры супраціву не засталіся па-за ўвагай карнікаў. Таму сёння за кратамі знаходзяцца мастакі, спевакі, саксафаністы і дыджэі, дырыжоры і паэты, акцёры і пісьменнікі і рэжысёры. Гэта героі, якія хутчэй за ўсё не першы год супрацьстаяць сістэме. Яны свядома абралі шлях творчай і маральнай незгоды з рэжымам. Гэта людзі з гонарам, якіх забаранялі, выкрэсвалі з культурнага жыцця краіны і нават з падручнікаў, але якіх мы паважаем за мужнасць і прынцыповасць. На жаль, дзяржаўная і незалежная культура былі раз'яднаны ідэалогіяй прыгнёту, але зараз мы поруч. Бо адзінства не аднастайнасць, а здольнасць аб'яднацца дзеля галоўнага. А цяпер у нас усіх адзіная мэта – новыя сумленныя выбары. Працягвайце рабіць тое, што натхняе беларусаў і захапляе ўвесь свет. Запісваць песні і вершы, маляваць муралы, карціны і сцягі. Менавіта праз прыгажосць і культуру мы аздабляемся як нацыя і народ. Менавіта вашыя творы лепш за ўсё падтрымліваюць нас у цяжкія часы. Калі мы амаль 100 дзён пратэстуем, калі месяцамі не бачым каханых. І нават, калі мы апынуліся за кратамі. Культура – гэта душа народа, і дзякуючы ёй стары мур дакладна рухне.